сёння, сябры. Я пакуль адзін. О, спецыяльна прыбег раней, каб схавацца. Вось тут і буду сядзець, пакуль Тёма і Нестор пачнуць мяне шукаць. Классный гол! Вы чулі? Ідуць. Ці падалося? Толькі вы мяне не выдавайце, добра? Хай пашукаюць, пабегаюць. Оле, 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 оле! Ой, праўда, нехта ідзе. Оле, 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 оле! Опа! Колыханка! Чемпион! Здорово погуляли, правда, Нестор? Так, Тёмочка, завтра яшчэ адзін матч наладзім. Абавязкова. Добрый вечер, сябры! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Тома, а ты бачыў, які я гол забіў? Так, вельмі прыгожы, праз усё поле ў самую девятку. Ага, і такі закручаны мячик быў. Праз сябе зняў павуцінне. Падалося. До рэчы, а дзе Топа? Я не ведаю, ён казаў, што ніколі не затрымліваецца. Мусіць, як заўсёды загуляўся ў камп'ютар сваім. А як же без яго цяпер калыханку пачынаць? Тёмачка, слухай, можа ты і збегаеш, паклічаш яго, а? Зараз пачнуць метусіцца, шукаць мяне. А, я так стаміўся ў футбол гуляць. Не пайду, Нестор. Хай сядзіць там, дзе сядзіць, калі ён такі. Ведаеш, і я крыху адпачну. Пазней схожу. Пасядзі. Давай. Як гэта яны не пойдуць? А хто мяне шукаць будзе? Ну, добра, ускладнім задачу. А што вы на гэта скажаце? Апчхі! Ой, Ой, Тёмочка, будь здоровы. а гэта не я. А хто гэта, ты, Нестор? Не, гэта не я. Апчхівай! Здаецца, гэта адтуль, за шырмай. Чакай. Хто там? Гэта Топа, вось ён дзе. Ай, ну і добра, што нікуды за ім ісці не трэба. Не, Нестор, помыляйся. Гэта не я. Ой, гэта не Топа. І ён, то бок я зусім не тут. Ой, заблытаў зусім. Тут не тут. Я не я. І хата не твоя? Ня, Выходь ужо. Выходь! не выйду. Вы лепей шукайце мяне, і тады даведаецеся, дзе я і хто я. Ды гэта мы зараз. Стой, Нестор! Умова адна. Якая? За шырмай не шукаць. Зразумеў. Скажыце, калі ласка, а можна тады пытанне? Можна. Калі вы не Топа, то адкуль вы ведаеце, што я Нестор? О, Нестор класна запытаў. Дай 5. А я просто здагадаўся, бо вельмі здагадлівы. Во як. Тады, можа, ты ведаеш, як і мяне клічуць? Дай подумать. Нечто такое на «тё». Можа, Тёма? Ого! Ну як, угадав? А ти вижив і глянь, угадав чи ні? Хитренькие якія. Тады ви одразу убачите, де я ховаю. А ми так... Тёмушка, цішэй, давай яшчэ падыграем яму. Ну давай, а ми і так тебе знойдем. Ну, нарешті хованки почнуться. Шукайте, тільки не за ширмой. Добра, мы пачынаем. Нестор, я так стаміўся, што мне не хочется далёка ходить, лапы болят. А мы не будем нікуды хадзіць. А як надо шукать? А вось так, ён жа таксама нас не бачыць за шырмай. Ну што, пойдзем, Тёмачка, з табой да паліцыі, якая стаіць каля сцяны. Ага, Пойдем. Стоп. Нестор, погляди на самой верхней поличці. Добра, Тёмачка, гляджу. Не, тут нікога няма. Я думаю, що там нема, бо я тут. Бачив? Ага. Нестор, а давай у сусіднім покойчику пошукаємо. О, добрая прапанова, Тёма, давай. Куди вони пішли? Мене там нема. Сюрприз! Туки-туки топа. Ну што, мы знайшлі цябе. Не, гэта не вы мяне знайшлі, а я сам попаўся. І я так не гуляю, все, шукайце мяне далей. Ну, Топочка,
Некие незразумелые у тебя правила. Мы тебе, знаешь ли, вылазь. Так, Не вылезу, Вылезай. шукайте. Мы не будем тебя шукать. Ах, так, тогда и я не вылезу. Ну и сядь себе. А мы мультик глядеть будем. Правда, Нестор? правда, Тёмочка, до речі, сьогодні такий цікавий. Что? Мультик без меня? Я так не домовлялся, я так само хочу мультик. Заставайся за своей ширмой, ховайся. Ты сказал, что не вылезешь. Вы что, покрыўдзіліся? Так. Во даюць. Але ж гэта вы згаварыліся мяне перахітрыць. А ты сам хіба не хитрыў, калі казаў, што ты гэта не ты. Ага, потом загадывал за ширмой не шукать. Ну, а што мне было рабіць? Калі вы прыйшлі, ніяк не хацелі гуляць у хованкі. Я ж так вас чакаў. Дык адкуль мы маглі гэта ведаць? Ты ж нам нічога не сказаў. Ой, сапраўды не сказаў. А я думаў, што вы здагадаецеся. А як мы маглі здагадацца? Тоба, ты наступным разом телефонуй и попередживай нас про свои планы. Ці, напрыклад, запіску пакідай. Сябры, шукайце мяне, і ўсё. Ну, я про гэта і не падумаў. Гэта б насамрэч усё выправіла. Вядома. Абавязкова так і зраблю. Потым. А зараз даруйце мне. А? Можа, возьмеце ў кампанію? Ну, добро, даруй. Ладно, сядай побач. Ой, дзякуй. Нестор, Да. вы сапраўдныя сябры. О, а то. Ну, давайте уже мультик глядеть. Давайте, глядім. Эх, ну а зараз час развітвацца з гледачамі, чысціць зубкі і класціся спаць. До побачення, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Добрай усім ночы і цікавых прыгод у снах. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.